Здароўкі ўсім, хто уже мяне глядзіць, всім, хто падключаецца патроху. Зараз у нас 5 чалавек, вось мы дачакаемся 10 і будзем ужо пачынаць. Хто ўжо тут зараз, калі ласка, адпішыцеся, як вам гук, ці ўсё нармальна чуваць. Будзем чакаць зараз вашага адказу і мусіць пакідаю стрым яшчэ камусь па сябрах. Все норм слышно. Угу, отлично. Выдатненько. Так, штосьці было 5 людзей, ужо 3. Ну, ужо 12 гадзін есть, зараз апавяшчэнне папрыходзяць людзям і яны пададаюцца. Ну, пакуль што магу сказаць дзякуй вялікі ўсім, хто мяне падтрымліваў за гэты час, бо такая хваля салідарнасці была для мяне нечаканая. Ну, я ведаў, калі мяне затрымаюць, што адразу ўсе даведаюцца, аб гэтым напішуць, што будуць пісаць, прапановаць дапамогу і гэтак далей. Але ў гэты раз вось прямо настолькі аператыўна ўсе зрэагавалі, прынялі ўдзел у маім лёсе, што ажно гэта было вот так незвычна. Зараз пасабіраў спасылкі ўсіх СМІ, хто напісаў аб гэтым. Сёння запошчу. Ну, у меня такая традыцыя. Пасля кожнага затрымання я збіраю все спасылкі ўсіх нашых незалежных СМІ, хто пра мяне напісаў, хто падтрымліваў. І дзякую усім. Вось. Народ крыху падцягваецца. Ну, большасць усё роўна глядзяць стрымы ўжо у запісу. Таму я не здзіўляюся, што часам вельмі няшмат людзей бывае. Так. Яшчэ троху пачакаем і будзем пачынаць. Інтэрнет, дарэчы, я так бачу, што паходу тармазоў у гэты раз няма. Я ў гэты раз падключыўся проста праз кабель. Папярэдні стрым, калі памятаеце, было увогуле слабенька з... Ну, как бы усе папярэднія стрымы у меня былі з некаторымі праблемамі. Я ўсё ніяк не мог гэта належным чынам разруліць. Вось, і сёння падключыўся праз кабель, мусіць, усё ж такі ў інтэрнэце была праблема. Калі я зусім не падтармажваю, дарэчы, таксама напішыце, як тармозіць, не тармозіць. О, ўжо 8 чалавек, класна. Яшчэ трошку і пачынаем. Тармозіць, не тармозіць і проста палі, Мікалай, Дмітрый Васильев. Зараз будзем паліць напалмам. Зараз. Пакуль што можаце прайсці па спасылкі ў апісанні і паглядзець там, хто яшчэ не падпісаны на мае соцсеткі, на Telegram, Інстік, на Фейсбуке і так далей. Падпішыцеся, бо не сёння-заўтра Фейсбук мой могуць заблочыць. Гэта справа такая, нават не бяручы ментоў да ўвагі. Фейсбуку, у іх там вельмі жорсткая палітыка датычна аўтарскага права, таму яны могуць заблочыць, в прынцыпе, самі па сабе. Вось. Так, ладно, 8 чалавек ужо, не будзем тады чакаць астатніх, не будзем чакаць, уже 9. Не будзем чакаць, а будзем ужо пачынаць, бо ўжо 5 хвілін прайшло, я яшчэ нічога не распавёў, не буду адымаць вас час. Ну што, паехалі. Значыцца, пішыце ў чацік вашыя пытанні, якія будуць па ходу справы ўзнікаць, і я буду
я буду на іх адказваць па меры магчымасці праз такія блокі невялічкія, а так просто зараз лупану ўсё ў храналагічным парадку. Такім чынам, пазаўчора, 19 сакавіка, пайшоў я ў тэатр увечары. Ну і ў 9:30 вечара я выходжу з тэатра. Дарэчы, адразу ацянуся, пастаноўка называецца «Дажыць да прэм'еры». Вельмі класны спектакль. Калі нехта чуў ці хоча схадзіць, абавязкова схадзіце. Пастаноўка ў новым тэатры. Гэта аўтазавадская станцыя метро, там побач, і там сам у першы раз. І такая датычная ветэранаў, 9 мая, вось гэта ўсё вайсковая, гэта ўся міфалогія. Вельмі класны і, я б сказаў, ідэалагічна падрыўны спектакль. Я думаю, у Расіі бы яго не прапусцілі, адназначна. А ў нас нармальна, дзякуй Богу, пакуль што ідзе. Паглядзіце. Вось, выходжу я з этого самого, з тэатра і бачу, што ззаді за мною вязаліся два нейкіх ціпа стрёмных, і мне твар аднаго з іх паказаўся знаёмым. Ну, я так і зразумеў, што гэта хутчэй за ўсё менты. І таму я спыніўся. Ну, я іду да метро, яны ідуць за мной. І я спыніўся і думаю, ну, што мне чакаць, пакуль яны самі мяне паклікаюць. Я спыняюсь, паварачваюся, ім кажу, што? Яны такія, ну, паказваюць коркі абодва, вот мы там савецкі РУС, туда-сюда. Як потым аказалася, гэта адзін з савецкага РУС, другі з маскоўскага. Праедземце, типа, з намі. Супраць вас вядзецца адміністратыўны працэс. Я пытаюся, на якой падставе? Яны кажуць, разрисовывание, нанесение надписей на общежитии. Я такой, что? Думаю, блин, ну ладно б там черговый асаб у ВКонтакте, ладно б там фотка якая, посылка, ну при чому тут эти надписи на интернете? Я реально не могу згадать, что и коли я малявал на интернатах. Ну ладно, я пошел с ними, сажусь в машину, Джили, дарэчы, заўважце, менты ездзяць на Джили вельмі часто. Это им, видать, служебные такие выдают. Вось. Я саджусь у машину, і яны мяне павезлі. Вязуць мяне на Акрэсціна. І я па дарозе я спрабую згадаць, што ж я калі дзе маляваў. Просто, каб вы разумелі, я балончык з фарбай не трымаў у руках, ну, вельмі доўга, ну, много год. Апошні раз я яго трымаў там у сваім юнацтве, да, калі яшчэ мог нейкае палітычнае графіці паміць зараз. Ну, відавочна, да, мне можа і хочацца недзе там штосьці напісаць, але як я разумею, як за мной пасуць менты, якая за мной увага, што яны там, ну, і ўсё такое, я не магу сабе гэта дазволіць, і я гэтым не займаюся, я не раблю графіці. Вось, і я думаю, блин, я еду з імі ў машыне, думаю, блин, можа я ўжо недзе пальцам на шкле напісаў, і яны мяне паслі ў гэты момент і вырашылі гэта нацянуць на хуліганства. Ці можа я дзесьці асадкай напісаў там на лісцікі на якомусь. Ну, ведаеце, як бывае, зробіш нешта такое спантаннае і забудзешся пра гэта. Ну, я ўжо проста ўсе магчымыя варыянты перабіраў. Думаю, што ж я намаляваў, калі ідзе. І я пытаюся у ментоў, які са мной ехаў, такі, зараз, блін, забыўся ягонае прозвішча, на жаль, зараз. Мы яго яшчэ прыгадаем не адзін раз. Янченко Ігор Вікторович. Так, Янченко Ігор Вікторович, гэта быў той інспектор, старшы інспектор маскоўскага РУСа, які вёў як бы ўсю справу і фальсіфікаваў яе цалкам. О, ўжо у нас 12 чалавек, выдатна. Вось. Напішыце, калі ласка, як выява ідзе. Ці ёсць тармаза, маленькія, не маленькія, і як ідзе стрым, калі ласка. Вось. І я пытаюся яго, Янчевскага Ігора Вікторовича. Пытаюся Янчевскага Ігора Вікторовича. Кажу, так а что я намалевал, скажите? А он такой на меня, не знаете, не вспоминаете, да? Ну ничего, скоро вспомните. Ну так ведаешь, там, ты сам знаешь, тут не дури мне голову. Я думаю, блин, ну ладно. Привозят меня на Акрэсціна, да? Ну, як бы я пытаюсь на Акрэсціна, такие кажут, да, завтра суд, и кажут, да, завтра суд. Ну, то бок, насамрэч, это добра, што павезлі адразу на Акрэсціна, а не в РУС, бо там в РУСе марынавалі бы мяне яшчэ ў камеры ў гэтай, потым невядома калі, можа, 2-3 гадзіны ночы павезлі б на Акрэсціна. Вось, і гэта, конечно, не вельмі прикольна. Ну, як бы адразу лепей на Акрэсціна сеў сябе ў камеру і спі. Вось. Ну, конечно, могуць такую падлянку зрабіць, да, там, памарынаваць спецом у РУСе. Яны такое любяць. Ну, я і да гэтага, калі што, гатовы быў, у любым выпадку. Вось. І
І прыходзім і мне і пачынаюць знаёміць з маёй гэтай адміністрацыйнай справай. Я думаю, ну где же, мне уже так цікава паглядзець, где ж я, што маляваў на інтэрнаце. І я пачынаю гартаць, што... Зараз, секундочку. Пачынаю гартаць адміністрацыйную справу і бачу там скриншот з майго паста ў сацыяльных сетках, у якім изображена графіці нейкая на сцяне, ну як графіці, надпіс на сцяне балончыкам «Менты твари». Вы можете гэтую выяву паглядзець на прэв'юшке на самнелі майго гэтага стрыму. Вось, я спецыяльна паставіў, каб усе маглі бачыць. О, сувязь добрая, выдатна. Вось, гэта таму, што праз кабель. Все, я зараз заўсёды буду праз кабель стрыміць і спадзяюся, калі дасць Бог, все будзе класна. Вось, і я бачу, што гэта скриншот з маіх, сацыяльных сетак. Але пры чым тут я? Калі я гэты скриншот размясціў, гэта значыць што я напісаў? Ці што? Ну, а калі я размясціў, там, не ведаю, вайсковыя забойствы ў Сірыі, фатаграфіі трупаў, гэта значыць, што я этих людзей забіў? А бомбардзіроўкі В'етнама, это значыць, я бомбы скідываў? Ну, типа, бред. І думаю, так, як же яны дакажуць, гэта же бред. Ну, нема ж доказаў ніякіх, калі я это не рабіў у рэальнасці. Гартаю далей. Я пачинаю ржаць, а мне Татьяночка: ой, не смейтесь, читайте дальше. Такой, типа, Я гартаю далей. І бачу там паказанні сведкі аб тым, што некай жыхаркі гэтага інтэрната, Мапід, на вуліцы Железнадорожнай, нібыта яна выйшла з інтэрната, пачула запах фарбы, і чалавека, які стаяў каля гэтага надпісу, яна да яго падышла, і это был я. Разумееце? Это я, кажа, яна са мной размаўляла. І такая, типу, мужчина, что вы тут делаете? А он резко одышоў и кажа: я жду автобуса. Она говорит: вы тут рисовали, я сейчас вызову милицию, вы попали на камеру. А он тады ушоў и сел на автобус и съехал. Ну, такая была размова, и гэта зафіксавана ў протоколе яе апытання. Я думаю, божечки ты ж мой, что ж гэтай жанчыне зрабілі? А потым она кажет, ей показали фото, и на фото она опознала меня. Она кажет: да, это той мужчина, який там был. Я думаю, что же ей зрабілі? Може, ее запужали, може, она, алкоголя залежная, ці наркозалежная, ці калісьці яе прыцепілі. Ну, звычайна, люди по сваёй воле не удзельнічаюць у таких брудных схемах, не дапамагаюць міліцыі. Гэта звычайна альбо іхнія сябры, альбо гэта те, каго запужалі. Думаю, боже, што ж яе там зрабілі? Вось, яшчэ прикол. І там ідуць далей сведкі. І я пачынаю паглядаць, і мне другі мент з савецкага раўсу, ён у момант, калі я гляжу гэтыя сторонки со сведками, ён мне бере, суе аркушык белы на гэтыя протоколы, каб я не бачыў іхнія асабістыя дадзеныя. Я кажу, что вы робите? Вы можете знакомиться только с делом в отношении вас. Я говорю, так тут все в дачыненні мяне. Гэта дадзеныя сведкаў. Вам не надо видеть их мобильные телефоны и адреса. Я говорю, так что вы мне тут скрытых свидетелей робите? Что за бред? Говорю, по-перше, я пойду в суд, я все равно буду с этим всем знакомиться, все равно буду бачить. Вам нельзя, это для служебного пользования. Я думаю, ну что мне тут пачынаць бадаться с ним, вырывать у гэты аркушык з рук? Ну бред. Я просто перегарнуў сторонку, и там подпись тых же самых, типу сведкаў, іхняя фамилия, імя, прозвище. Я думаю, в суде ознайомлюсь. Я говорю, что вы робите? Вы разумеете, вы глупством зараз займаетесь? Что мне суеце этот аркушык? Ну я клоун просто себя поводит. Думаю, блин, реально уже дебилизм нарастае. Я гартаю далей, думаю, ну ладно, у суде запатрабуюць записи с камер відэаназірання і стопудова яны ўжо, обосрутся. Что вы думаете? Гартаю далей. Мы запросили, и там документ у справе, мы запросили відэа з камер відэаназірання, але ў гэтыя дні яны якраз знаходзіліся на профілактыцы. Я думаю, ах вы твари, якія ж вы ушлёпки, реально такая брудная фальсификация. И я уже пачынаю просто у адкрытую гэтых ментоў троллить, з іх сцібацца. Дзеля праўды трэба сказаць, што, так забегаючы наперад, што і гэтыя два супрацоўнікі і менты у Акрэсціна, адміністрацыя ўсё нармальна сябе паводзілі. Як бы ніхто мне там не грубіў, не хаміў, да, я ім таксама. Не таму, што менты такія хорошыя, добрыя, таму, што яны, відаць, баяліся, да, што любыя як бы лішнія рухі могуць ім каштаваць нейкіх наступстваў.
Ось. Ну і плюс я там асабліва теж не грубіў нічога. Но я уже пачынаю, говорю, вы разумееце, што вы робіце? Гэта ж злачынства. Вы зараз паводзіце сябе як злачынцы. Неужо вам не сорамна? Вы разумееце, вы выконваеце злачынны загад. Дзе вашае сумленне? Хоць трошкі у вас яго засталося. Ну, вы ж, напэўна, таксама мусіць быць людзьмі дзесьці ў глыбіні сваёй натуры, якія мусяць, што вы робіце зараз, мусяць разумець, што вы робіце зараз зло, што вы зараз падманваеце сябе, іншых, вы фальсіфіцыруеце доказы, як вам не сорамна, дзе вашае сумленне. Я им это повторяю, мы все по закону, мы все делаем по закону, в рамках закона. Вот на суде мы же всего лишь составили, мы же всего лишь вас привели. Ну, короче, я говорю, так вы винтики в этой машине, вы уже соудельники в злочинстве, вы уже заморались, вы уже в бруд окунулись, то, что вы это робили. Нет, мы все в рамках. Ну и все, они там пошли, это все, нагадаю, было на Окрестина уже у холля, так меня знакомили. И они там пошли, короче, далее оформлять эти документы, меня там на шмон, и я кажу, одному говорю, вы в Бога верите? Он промолчал. Ну, другим кажу, ну, другого пошинаю уже ущучивать, скажу, неужели не соромно? Он, вот, ну, хорошо, давайте пофилософствуем, раз вы так хотите. Поспробовал со мной, а я заўсёды, ведаеце, спрабую з імі у размову увайсці, прысаромець, ткнуть им мордою то, что они робят пакость. Ну, можно сказать им прямо, что вы бандиты, вы зараз занимаетесь бандитской фигней, вы не служите никому, ни закону, ни громадству, ни людям, вы просто служите своему начальству, толькі ўсяго. Вы выконваеце загадзя злачынныя загады, якія супраць сумлення, супраць здоровага сэнсу ідуць. Яны все любят прикрываться законом. Но он говорит, давайте пофилософствуем, хорошо. Вот вы, я сейчас что? Я что, против закона что-то сделал? Я все сделал по закону. Я говорю, хорошо. А кто усталевывает законы? Общество. Я говорю, нет. Законы не усталевывает общество. Законы усталевывает тыя, кто при уладзе. И он, разумеется, это молодый мент был, может, 24-25 год. Бачно одразу, что он вучыўся в Лукашенковской школе, в Лукашенковской там некой академии. Калі б ён вучыўся в Советском Союзе, там бы его навучили. Кто устанавливает законы? Закон – гэта концентраванае выражение воли кіруючага класса. Ён гэтага не ведае. Ён думае, что законы устанавливает общество. Я говорю, почакайте, сябры, почакайте, говорю, вы принимали удел у распрацоўцы законов? Я прымаў удзел, а вось, ну, на мента показываю администрацию Окрестина, а ён прымаў удзел. Да нас просто поставили перед фактом и сказали, вот по гэтым вы будете жить зараз, потому что мы так захотели. Он такой, ай, все, начинаю, ну, разумеете, как только сыпется их пункт гледжання, они одразу, все, отстань, не хочу размовлять там. Я говорю, ну да ладно, понятно, что вы не можете отстоять свой пункт гледжання. Вот, и, так вот, еще раз повторю, и вы, сябры, запомните, кто вам там будет рассказывать, что закон, это там общество, все это фуфло. Закон – гэта концентрованное выражение воли кіруючого класса. У Советском Союзе закон был концентрованным выражением воли КПСС. У сённяшняй Беларуси закон – это концентрованное выражение воли семьи Лукашенко. У краінах Захада закон – это концентрованное выражение воли буйного бизнесу, потому что там яны кіруючы класс. Тут у нас кіруючы класс семья Лукашенко. Кіруючым классом в СССР была КПСС и гэтак далей. Вось. И яны гэта не шараць, не разумеюць, потому что их уровень адукации, уровень разумения громадских процессов, ён ніжэйшы за плінтус. Вось. Ну і все, далей, в принципе, нічога цікавага, все, мяне прашманалі, там зараз прапанавалі ў душ схадзіць. Я подумал, блин, зараз спаяць 15 суток, конечно, лепей схадзіць, а то хрен ведае, калі наступны раз мяне зводзяць у гэты душ. І все, і мяне прывялі у камеру. Вось, прывялі за яшчэ адным хлопцам, беспраўнікам. Ён без праў ездзіў другі раз на працягу года, і вось яго упакавалі. Яго завуць Улад. Ось, в принципе, у нас так особо мы з ним не размаўлялі, нічога. Это было уже каля под 12 гадзін, адразу бухнуліся спаць. Вось. Гэта першая частка. А пойду зараз паглядзім, што там у чаціку і колькі людзей у нас. О, 16 чалавек, выдатна, усім прывітос. Сябры, 16 чалавек, 5 лайкаў толькі. Калі вам не цяжка, возьміце, лупаніце лайк, каб гэтае відэо пабачылі болей людзей. Не забывайцеся, калі ласка. Вось. Вам не цяжка, а мне прыемна і карысна. І яшчэ, сябры, у апісанні да гэтага відэа мае спасылкі для донатаў. То бок, это Donation Alerts, картка, біткоін, все, што вам зручна. Буду вельмі удзячны, калі мне дапаможаце. Вось зараз, дарэчы, не сюды показываю. Оп, вот это вот полосочка, да. Гэта я збіраю на Vimeo. Гэта платны сервіс, на які я мог бы выкладваць свае відэа. Это будзе запасная пляцоўка на выпадак, калі мяне забаняць YouTube. Это можа адбыцца ў любы момант. Узгадайце, як нехту забанілі.
Ну, вось. Са мной можа здарыцца тое ж самае, таму калі ласка, трэба падстрахавацца, сабраць вось гэтую суму, я ўжо не памятаю, колькі там еўра, 200, там, 220, да. Сабраць гэтую суму і зарэгацца на Vimeo. І мае відосы пабачыць больш людзей, і вы не застанецеся без відосаў і без стрымаў на выпадак, калі мяне забаняць на Ютубе. Таму праінвесціруйце ў тое, каб вы і далей атрымоўвалі файны контент. Калі ласка, буду всем вельмі удзячны, і падпішыцеся на мае старонкі ў соцсетках. Чым лепей падпісацца адразу на некалькіх старонках, таму што калі мяне забаняць там у ФБ, у Ютубе, ну у Тэлеге малаверагодна, але ўсякае можа быць, да? Могуць і скрасці канал, зараз і ёсць і такія магчымасці. Ось, гэта будзе вельмі файна, калі ласка. Так, не забывайцеся данаціць і падпісвацца. І лайк лупаніце гэтаму стріму обовязково. Так, у чатику что? Интересно, как бы они по метро за тобой бегали, если бы ты не обернулся? Да не бегали, я думаю, подошли б праз некалькі метров усё ж таки самі. Цікава таксама, я думаў, як мяне выпалілі, гэта альбо по телефону сяброўкі, з якой я быў, альбо яны паслі мяне ад дому. Хутчэй за ўсё нават другое, але не сталі прынимаць ля дому, я думаю, для таго, каб гэта быў такі эфект запужвання. Ведаеце, што паказаць, мы сочым за табой, мы з табой заўсёды, мы можам цябе прыняць у любым месцы, і тады, калі ты менш за ўсё чакаеш. Ну, разумееце, чалавек ўсё ж такі выходзіць з тэатра расслаблены, такі на пазітыўных эмоцыях, а вот такі бах, пройдемте. Ну, як жыццё цікава, да, вось зараз ты сидзіш такі, опс, глядзіш спектакль, п'еш там гарбату у буфеце, а праз 2 гадзіны ты ўжо ляжыш на нарах на Крэсціна. Ось, бачыце, як цікава. Гэта рэчыснасць, да гэтага трэба прывыкаць. Вось, і я думаю, з гэтай мэтай яны мяне менавіта блізу тэатра прынялі. Вось. Як будзе працаваць суды пры анкапе? А я тут прычым, я ж не анкап. Пры анкапа не будзе, таму што гэта немагчымы грамадскі лад. Капіталізма без дзяржавы быць не можа. Да? Для ахоўвання, для развіцця, для утрымання капіталізму, для утрымання прывілеяў і маёмасці ў руках не многіх патрэбны дзяржаўны апарат. Інакш не атрымаецца. Вось. Так, паехалі далей. На чым я спыніўся? О, все адразу лупанулі лайк. Дзякуй вялікі. Да, ну і зранку гэтага хлопца забралі на Крэсціна. У прынцыпе, нічога такого дзіўнага, цікава. Калі кагосьці цікавіць штосьці канкрэтнае, як што было на Крэсціна, пішыце ў чацік, я вам раскажу. У прынцыпу, нічога такого звышнатуральнага. Далі чыстую бялізну, зранку прынеслі гарбату і все такое. Ну вось, гэтага хлопца зранку забралі, а мяне троху пазней перавялі ў іншую хату. І я гляджу 12 гадзін, гадзіна, 2, а дагэтуль, ну, няма, мяне не забіраюць. Думаю, дзіўна. А тут такі нюанс, што гэта бы затрымалі мяне ў чацвер. Па адміністратыўцы мяне могуць трымаць толькі 72 гадзіны. Гэта значыцца, што калі б мяне не асудзілі ў пятніцу, то бок учора, то мяне мусілі б адпусціць у 21:30 у нядзелю. Такім чынам, альбо мяне абавязкова мусяць адсудзіць у пятніцу, альбо мяне мусяць адпускаць вечарам у нядзелю. І калі ў іх ёсць мэта мяне пратрымаць у зняволенні яшчэ пэўны час, то яны мусяць мяне ізноў затрымаць пад дзвярыма Крэсціна за нейкі там яшчэ фуфел. Ось. Я думаю, ну, мусяць сёння асудзіць абавязкова, а час нешта ідзе і ніфіга. Я, канешне, прадумываю гэту стратэгію сваю на судзе. Што мне трэба сказаць? Як мне разлупіць эту ілжэсветку Бушлякова Юлія Бушлякова. Ну, з ёй мы яшчэ потым асобна папрацуем абавязкова. Пакуль што яшчэ ідзе працэс. Ось, пакуль што не будзем тарапіць здарэнне. Ось. І я думаю, ну блин, відавочна, што фуфел, да? Бок, як гэта працуе? Гэтую справу спусцілі з губазіка на ўзровень руса. І рус уже робіць усю гэтую працу. А губазіку нічога рабіць не трэба. Яны проста напісалі, далі прадпісанне. Так, этого закрыць, вось там у него ў соцсетках, зрабіце, нібыта ён напісаў гэта. І ўсё.
Ну, у документах, конечно, не так пишуцца, але по тэлефону сказана будзе менавіта так. Вось вам сведка, магчыма, нават губазік знайшоў сведку, я гэтага не выключаю. Яна вам все пацвердзіць, што трэба, і ташчыце ў суд. Но мы ж разумеем з вами, што калі б у ментоў было б хоць вось такое падазрэнне, што гэта сапраўды намаляваў я, яны б узбудзілі крыміналку, а не адміністратыўку. А тут, ну дзе гэта бачана, каб за графіці на сцяне, да яшчэ абразлівая ў адрас ментоў, узбуджалі адміністратыўку. Узгадайце, Паліенка за графіці, крыміналка, этих самых, один раз, другі раз, і некалькі такіх справ ужо было, по-моему, не Емельянага, кагосьці яшчэ, этого Чуліцкага таксама, крыміналка за графіці. Яшчэ да гэтага было шмат такіх справ. Графіці гэта крыміналка. І так я і паверыў, што яны, ведаючы, што я намаляваў графіці, усяго толькі мне кінулі дробнае хуліганства. Ну, конечно, не разумеюць, што крыміналка такая любая, яна рассыплецца ў суде, нават можа не дойдзе да суда, рассыплецца адразу. І таму яны зрабілі гэта проста з разлікам патріпаць мне нервы. Пролезе, не пролезе, неважно. Галоўнае, што яго затрымаюць, будзе нарушана там на пэўны час ягоная праца, мы там даставім чалавеку стрэс і гэтак далей. Ну дзякуй, вы мне вельмі дапамаглі, але аб гэтым будзе троху пазней. Вось. І, ну і ўсё, і тут да мяне, дзякуй Богу, да мне прыйшла адвакатка. Дзякуй тут вялікім маім сябрам, яны вельмі дапамаглі, яны вельмі хутка арганізавалі мне адвакатку, прыйшла да мяне адвакатка, і я ўжо распавёў усю справу. Бо мае сябры, паплечнікі, на момант, калі мне затрымалі, яны яшчэ не ведалі, аб чым гаворка, не ведалі ўсю гэтую суть этой фуфельнай, сфальсіфікаванай справы. Ось. І я ўрэшце паставіў курс, сказаў, што это там адвакатка, конечно, за галу ўзялася, гэта жесть. Ну ўсё, адвакатка ішла, і праз гадзіны паўтары-две прыехалі гэтыя менты, і менавіта той, які мяне ўчора затрымліваў, і павезлі мяне на суд. Всё, суд туды-сюды прыводзіць. Всё, на суд ужо прыйшло некалькі маіх паплечнікаў, людзей было не шмат, але гэта, ну, была пятніца, і яшчэ быў працоўны дзень, таму нічога дзіўнага. Ось. І была журналістка Белсата. Белсатаўцы ўвогуле малайцы, на ўсе мае суды ходзяць. Ось, на судзе ўжо чакаў нейкі мент таксама з мясцовага РУСа, ну, калі, карацей, не так, троху падрыхтаваліся. І думаю, і вось я ўсю дарогу думаў, і ўчора, і сёння думаю, блин, это ж я намаляваў другога, нібыта намаляваў 2 лютага. Але ж я, мусіць, быў гэты час у Польшы, бо я ж большую частку часу праводжу ў Польшы, я там вучуся. Але я не памятаю дакладна. Ну, думаю, ну ладно, на суд мне 100% прынесуць паспарт, і мы паглядзім. Ці быў я тады ў Польшы? Ну, думаю, вось калі я быў у Польшу, тады будзе просто супер, гэта будзе такі папандос. І ведаеце што, і рэальна, мне перадаюць паспарт на перарыве, і я гляджу, я ў Беларусі ехал 3 лютага, а другого я был уже в Польше. Ну, думаю, все, вы, ребятки, попали. Аднак, я таксама не питаў ілюзій. Думаю, пачакайце, яшчэ можа быць, што мяне і асудзяць і влупяць тыя ж 15 сутак. Альбо не влупяць, але затрымаюць на выхадзе з суда. Такое таксама вельмі верагодна, такое ў мяне ўжо было. Таксама мне адразу на памяць узгадваецца минулы выпадак. Калі ў 2010 годзе мяне па справе анархістаў затрымлівалі, ось, то я таксама, калі скончыліся, я сидзеў на Ічу, да, на Акрэсціна, і калі скончыліся анархісцкія эпізоды, па якіх мяне можна затрымаць, яны, ведаеце, што напісалі? Што я тада-то, тоже, дарэчы, гэта быў таксама люты. Таксама гаворка ішла аб лютым. Уяўляеце, якія супадзенні? Я там у нейкай жанчыны ля гандлёвага цэнтру адкрытым чынам пахіціў, скраў сумачку з грашыма. Уяўляеце? І яны мне 3 сутак, як падазронаму па 108 УПК, пратрымалі на Акрэсціна. І ў той жа дзень мой бацька прынёс ім паспарт, дзе паказаў, што ў гэты дзень, калі ў гэтай жанчыны скралі сумачку, я быў у Літве на сесіі. Мяне адпусцілі? Хрен. Мяне абавязаны былі адпусціць, але я там застаўся сидзець. Вось вам наш закон, вось вам усё. І таму я падумаў, што тэарэтычна гэта магло і зараз не праканаць. Вось. Таму што калі на суддзю дастаткова націснуць, калі суддзя акажется дастаткова беспрынцыпнай, то, ну, она могла сказаць, ну і што? Ну, пофіг.
Ну да, ты был в Люблине 15 суток. Ну и разумеется, потому что наша система, она не является правовой, она карная по своей сутности. Тому я был, у принципе, готовы по всему. У меня не было упевнености, что после этого меня отпустят. Але уже, думаю, вероятность гэтага была уже довольно высокая. Вось. І ўсё, я прадставіў, все расказаў падрабязна, як у мяне апынуўся гэты скриншот. А я расказаў, што я гартаў сторыс. Пабачыў сторыс Артёма Кацава. Гэта мой прыяцель з фанатам ТЗ-рэпода. Дарэчы, таксама недавно з турмы выйшаў, не так давно. 3, по-моему, гады ён адматаў на ІК-2 на Бабруйске. Вось. Гартаў сторыс, пабачыў там гэты фоты. Потым мы з ім, по-моему, перапісваліся. Я папрасіў яго скриншот, бо з нейкай прычыны не мог зрабіць скриншот са сторыс. Ён мне прыслаў скриншот. І я размесціў гэта паўсюль у сваіх соцсетках. Так это у меня апынулася. Она такая мне: давайте к делу, к делу. Я такой: хорошо, зараз. І я одно рассказал, другое, третье. І под конец говорю: ну самое галоўнае, што я ў гэты момант знаходзіўся ў Польшы, аб чым ёсць адметка ў пашпарце. Оборачиваюсь, и той мент, Янченко, и он пачинае лихорадочно нешта набирать уся. И он не верил до апошняга, калі я ему сказал, что я хутчэй за ўсё ў Польшы быў. Я хадатайстваваў аб тым, каб на суде гэта прыклалі да матэрыялаў справы. Все, абвяшчаюць перерыв на ксеракопирование моего пашпарту. Янченко адразу выбегае, по телефону звонит начальству. Вяртаецца чырвоны як бурак, з гарящими вушамі. Ну, то бок, разумеется, ему накрутили нормально так хвост и так, без грубостей будем, да, але нормально его начальство зрабило нагоняй. Ну, пробачьте, виноваты сам, да. Взялся фальсификовать справу и не змог ее нават належным чынам сфальсификовать. И ну так заўсёды ў жыцці бывае, што калі ты робіш подлыя учынкі, робіш гадасці, яно табе заўсёды вяртаецца. Вось я гэта зразумеў, а Янченко гэта не разумее. І зараз яго будзе пераследаваць вот это ягоны фейл. Я думаю, яго, ну, нават калі ему не дадуць ніякіх вымоваў афіцыйна на працы, нічога, но ён падставіўся сам, паказаў сябе проста фальсіфікатарам, і гэты ўчынак будзе яго пераследаваць да канца ягонага жыцця. І калі і праз 10, праз 20 год нехта будзе гугліць Янченко, ну, першае, што пабачыць, гэта у строке пошуку, да, тое, што гэта чалавек, які сфальсіфікаваў доказы па адміністрацыйнай справе, і гэта стала вядома, і ўсе гэта пабачылі. Вось. І таму не трэба ніколі рабіць гадасцяў іншым людзям. Не трэба, нават калі на цябе ціснуць зверху, не трэба удзельнічаць у фальсіфікацыях. Не трэба ісці супраць свайго сумлення. Гэта заўсёды табе вяртаецца, нават калі табе падабаецца, што ты аблічан власцю, ты прыкрыты дзяржаўнай сістэмай, сваім начальствам. Твоё начальство цябе спіхне, выкіне у любы момант, калі ты перастанеш быць патрэбным. Вось гэтых всех ментоў, якія фальсіфікуюць пратаколы, этих губазаўцаў, якія спускаюць ім указанні фальсіфікаваць пратаколы і ствараць крымінальныя справы і затрымліваць людзей за херню, якую яны не рабілі. Ладно, я магу разумець атрыманне за АСАП, за 17.11. Так я гэта прынамсі рабіў. Да, я на суде гэта не адмаўляю. Да, я пісаў гэтыя экстрэмісцкія гэтыя абрэвіатуры. Да, я буду далей гэта пісаць. Окей, давайте мне за это штраф ці суткі, я гэта магу зразумець. Але, блин, калі меня уже прымаюць за тое, чаго я не рабіў, і яны ведаюць, што я не рабіў. Ну, прабачце, ребята, вы зараз абасраліся, сели у лужу, весь ваш губазик. Вы думали мяне запужаць, вы думали мяне спыніць неяк мою актыўнасць. Замест гэтага, не, вы не просто сели ў лужу. Вы абмакнуліся ў чан з лайном, з галавой. Разумееце? І вы в гэтым лайне будете працягваць яшчэ вельмі доўга. Хацець, вы яго не адмоеце ніколі за сваё жыццё. Вось, таму не трэба ніколі рабіць нічога супраць свайго сумлення, ўсё нармальна ў цябе будзе, не будзе цябе начальства даваць наганяй, не будуць цябе ў інтэрнэце пляжыць і абсмейваць, будзе нармальна ўсё. Ну дык вось, і працэс працягваецца, і мы працягваем, а трэба ж яшчэ сведку дапытаць, а як жа это наша Бушлякова Юлія, жыхарка Мапід ІП, з Ліды прыехаўша, 82-го года нараджэння. Як жа наша Бушлякова? Трэба ж, няхай яна раскажа, як яна мяне бачыла, да, як я маляваў, да, будучы ў Любліне за 600 кіламетраў. Да, яна прыходзіць, кажа, ну і мы яе апытваем, яна кажа, а пачаму вы так менавіта добра запомнілі, што гэта было 2 лютага? Яна кажа, ну я тады просто, там было рэлігійнае свята, я ішла ў касцёл. І я тут такі фейспалм, думаю, божа, ты яшчэ ў касцёл ходзіш, ты яшчэ гэтымі
гэтымі рукамі крэсцішся. Ты уже сведчыш на суде і крэсцішся гэтымі рукамі потым. Як это у тебя ўвогуле ў галаве супадае? Вера і прамая адкрытая нахабная хлусня. Яшчэ ў касцёл ходзіш. Ну ладно. Ну і все, потым некалькі разоў суддзя я перапытаў: вы дакладна ўпэўнены, што гэты чалавек? Да, я уверена на 100%. Я полностью уверен, что вот это он, и я его видела, и это он стоял тогда возле стены. Я такой: добра, ну прыйшоў мой час задаваць пытанне. Я пытаюся. Кажу: скажите, вы употребляете наркотики? Она кажет: нет, не употребляю. Алкоголь? Я говорю: нет, не употребляю. Хотя, видите, вот так визуально она мне подалась такой потрепанной немного. Вот такой видок, как будто меня вот злоуживая алкоголем. Не хочу выдумывать, але вот выглядает такая, она не вельми. Я говорю: хорошо. А я ее пытаюсь: скажите, может на вас... Яна рассказала, что ей самой потелефонали милициянты, позвали ее на Грушевскую, где она рассказала про то, что она вышла с интерната, побачила человека. І потім був здесь діалог. Потім я вже кубаторив, зрозумів, що хутчэй за ўсё нікуди яна не виходила, нікого яна не бачила. Гэты діалог ад пачатку до конца був сочинен ментами для яе. І яна яго як бы пераказала. Яна рассказала, что ее опытали, вот ей показали некалькі асобаў, из этих некалькіх асобаў яна наткнула на меня, сказала: вось, гэта ён, да-да-да-да, дакладна. Ось. И потом я спрашиваю: на вас ціснули, може? Нет, вам, може, говорю, погрожали? Потому что мне в голову не може укласціся, як чоловік по своей волі може зробити такое скотство. Ладно, мент, это его служебный обовязок, робить скотство. А у тебя что? Ось. І вона каже: ні, нічого не було такого. Ось. І я говорю: ну ладно. Питаюся я: что там я еще пытался? Я уже, ладно, позабыл, ну ладно, неважно, згадаю, потом расскажу. Ну вот, потом мы ее все опытали, и она сошла. Потом мы опытали милициянта, Янченко. Я спрашиваю: так чего вы решили, что это дедок? Он говорит: показания свідків, это свідка, бачите? Одразу пошли прикуп на її скидывать. Видать, ему начальник подказал, каже: ну что теперь, обосрался? Зараз бери, скидывай все на свідку, что это все яна, разумеешь? Я задавав йому питання, я йому пишу: по-перше, кажу, а скажіть, докладніше кажу, по-перше, я кажу, як ви вийшли на мой гэты допіс у сацыяльных сетках? Суддя зняла пытанне, а я хотел спытацца: пачакайце, у абавязкі супрацоўніка маскоўскага РУС уваходзіць маніторынг сацыяльных сетак Міколы Дзядка? Зразумела, гэта было указанне ад Губазіка, бо я ўпэўнены, што гэта Янченка, у яго хвапае справы. Насамрэч, участковая вельмі загружана, ён вельмі шмат працуе, у яго няма часу праглядаць мае соцсеткі. Таму гэта ўсё зрабіў Губазік, а яму просто зрабіў указанне. Бачыце як? Губазик только сидит, расписывая: ты зраби то, ты зраби это, да, паразиты такие. А вот это низовые менты, да, яны их это все выконваюць, и все шишки потом сыплются на их, уся отказность за фальсификации сыплются на их. Разумеете, ребята, вас приклад Гараўскага нічому не навучыў, вас приклад Ціхіні нічому не навучыў. Як толькі вы станете непотребны, вас выкинуть адразу, разумеете. И ты, Янченко, пробачьте, ты, Янченко, будешь отказывать за то, что зробил, а Бедункевич, який тебе прислал эту справу, не будет. И он останется чистенький, разумеешь? И ты начальство такое все организация останется чистенькое. А за все отказывать потом, коли придет час, будешь ты. Неужо вы думаете, неужо вы такие дурные, ну вы же, напевно, не клиничные дебилы, да? У вас есть мозг, вы разумеете, что гэта улада не вечная. Ранее ці пазней яна зменится. И люди, яких вы працавали, яны захочуць атрымаць сатысфакцию. Разумеете, за все гэта, за незаконное пераслед. Я захочу атрымаць сатысфакцию. Вы думаете, гэта дробязь? Гэта не дробязь. Вы на сутки позбавили меня свободы за тое, чаго я не рабіў. Я маю право на компенсацию на гэты конт. Я уже не кажу про свои, далей, по своей ранейшие отсидки и все остальное. Возьмем только гэтые сутки. Ты позбавил меня свободы. И ты потом не оправдаешься тем, что тебе дали загад и еще нечто. Потому что яны, все, кто наверсе, яны умоюць руки, а весь бруд сыплется на тебе. Вось. Потім я йому ще задавав питання, кажу, як так атрымалася, так, що там я йому питався, секундочку, зараз згадаю. Короче, я пытался, откуль им поступила информация. Я пытался, а ці спрабавалі яны
паглядзець запіси з камер відэаназірання, якія не на сам мапід глядзяць, а на падходах. Бо калі я у двукосці мусіў пайсці там маляваць, это ж мусіла было адразіцца. Вяртаючыся яшчэ да Бушліковай, да Светкі, узгадаў. Я пишу, абішыце, кажу, як я выглядаў. Яна кажа, синяя куртка, черная шапка с белым помпоном. Але у меня нема шапки с белым помпоном. Я такую шапку не надел бы нават дзеля конспирации, разумеете? И уявіце себе узровень, вяртаючыся назад, уявіце себе узровень дебилизма моего у двукосі, да? Что я, приехавши с Польши, взял баллончик, а это было ў 6 гадзін вечера, уявляеце? У 6 гадзін вечера, сярод бела дня, з адкрытым тварам, под камерамі відэаназірання, сеў і пачаў пісаць менты твары. Потым падашла яшчэ эта жыхарка, я яшчэ з ей паразмаўляў і пашоў. А потым яшчэ сфоткаў і выклаў сабе гэта ў Інстаграм. Я што, ідыёт, што ли, да? Але я вам скажу, што калі б не момант гэты з Польшай, мяне б суддзя асудзіла. К бабке не хадзі. Таму што ніхто бы не паглядзеў, што гэта фальсіфікацыя, што гэта фуфел. Мажліва, што далі бы штраф. Мажліва. Але хутчэй за ўсё, што далі бы суткі. І не паглядзела б суддзя, там да таго ж такая адыёзная мотыль. Да. Ладно. Яна апісала мяне, кажа, што там помпон і гэтак далей. Я такой, кажу, ясна. А балончик у меня быў у руках. Яна кажа, у вас быў белы пакет. Я говорю, понятно. Ось. І все далей, вяртаючыся да Янченка, з якім мы размаўлялі. І ён кажа, про што я казаў, уже вылецела з головы. Ён кажа, што нет, мы не аглядалі гэтыя камеры. Я кажу, чего? І снялі гэтае пытанне. Я говорю, я хадатайствую аб тым, каб былі выняты запісы відэаназірання з камер, якія не на мапідзе, але побач, на блізлежащых вуліцах, па якіх было б бачна, што я туды іду. Бо гэтая запіс даказала б мою невінаватасць. І все, мы яго апыталі. Потым я, конечно, некалькі разоў яго яшчэ падкалол, говорю, што, бачыш, як бывае? Это ён ехаў у машыне, як казаў мне, что не вспоминаешь, да, ничего, вспомнишь, такі, разумееце? А тут апынулася ўсё зусім па-іншаму. Бачыце, як жыццё паварачваецца, цікава. А ведаеце, прабачце мне маё зларадства, да, але я лічу, я имею на яго права. Мяне пазбавілі волі не за хер, за тое, чаго я не рабіў. Адабралі мой час і яшчэ паставілі пад пагрозу адсядзець мінімум 15 сутак за тое, чаго я не рабіў. І таму я имею права зларадстваваць, я имею права нават зараз гэтых ментоў усіх, пачынаючы ад Янченка, сканчаючы там Бедункевічам, гэта ўсё заказваў. Маю права і Алексай, і іншымі ўсімі губазаўцамі, якія загружаныя за анархістамі і за мной асабіста. Я маю права іх зараз лаяць самымі апошнімі словамі. Называць іх не тое так, як названыя на самнелі гэтага відоса тварямі, а называць іх яшчэ гаразда горш. І я гэта не раблю не таму, што я боюсь там пакарання, таму не, абсолютно не по этой причине. По одной адзінай причине я гэта не раблю. Я не хочу опускаться до іхняга ўзроўню. То, што яны там некую херню там пра мяне пішуць, ці кажуць, ці Бедункевіч гэты смелы у атачэнні 10 собраўцаў, ён можа мяне абражаць. Я не хочу паўтараць за імі. Я не буду таким же дерьмом, як тыя, хто таким чынам поступае. Поэтому я скажу просто, вы негодники и бандиты. Негодники и бандиты, и подлецы. І все, што вы робіце, за ўсё з вас будзе спрошана ў свой час. Не сумнявайцеся ў гэтым. Все, мы яго апыталі, суд сказаў, што потым абвясціў там яшчэ нейкі перарыў, і вярнуўшыся з перарыва ўжо кажа, што мы тут туда-сюда, суд вырашыў, што адправіць справу на дапрацоўку і для выдалення недахопаў. Это значит, што будуць, хутчэй за ўсё, яшчэ судовае паседжанне. А можа і не. І я падумаў, як зараз суду вельмі самы элегантна выкруціцца, каб і ментоў не падставіць, і самому быць прыгожым. Потому што апраўдаць мяне, канешне, нельга. Канешне, гэта я ж буду тады мець права на кампенсацыю, яны ж не могуць сабе гэта дазволіць. Апраўдаць мяне нельга. Таму самае проста гэта адправіць справу на дапрацоўку, а дапрацоўваць яе будуць яшчэ несці 2 тыдні. І якраз выйдуць тэрміны, і справу проста закрыюць за заканчэннем тэрмінаў. Гэта самае элегантнае для іх выйсце. Яшчэ хочу нагадаць. Справа-то была ўзбуджаная, калі не памыляюся, 3 лютага. І 13 лютага яна была спыненая. Чаму? Таму што мент, які мяне мусіў, гэта, па-моему, тот самы Янченка і быў, мяне мусіў апытаць, ён мяне не знайшоў па месцу прапіскі і
прыпыніў гэтую справу. 19 сакавіка яна была адноўленая. І 19 ж мяне прынялі. Разумееце, прыкол які? То бок, губазаўцы палічылі это настолькі тэрміновым, чаму яны так палічылі, аб гэтым потым паразмаўляю, настолькі тэрміновым, што трэба мяне менавіта зараз далбануць за гэта і накруцілі хвост гэтаму мясцоваму участковаму, каб яны ў той жа дзень пабеглі і мяне прынялі для гэтага тэатру. Вось. І таму я думаю, хутчэй за ўсё яе спыняць. Аднак, канешне, я буду хадзіць, калі будуць паседжанні, я буду хадзіць на ўсе паседжанні. Абавязкова я буду даказваць свой невінат. Абавязкова. Гэта не шаблонная справа, як это 17.11 з экстрэмізмам, да, асаб. А тут рэальна цікава. Глядзіце мяне яшчэ адменяць, мяне яшчэ прызнаюць вінаватым, скажуць, ну ты дыстанцыйна маляваў, злюблена, можа ты тэлепат, да, можа ты там яшчэ нехта. Секундачку. Вось. І такім чынам, вось так это адбылося. Ну все, я выходжу, яны мешанымі хацелі там, стойце, мы не адпускаем. Я говорю, чувакі, прабачце, я ўжо вольны. І потым ім уже суда далі адмашку, а ім, відаць, трэба папера аб вызваленні. І яны такі, не разумеюць, што рабіць, адразу на тэлефон, а куды і што. І, відаць, ім уже секретарка суддзя маякнула, што зараз будзе вам папера. І все, яны уже ад мяне адсталі. Канешне, я не быў расслаблены. Я чакаў да апошняга моманту, што мяне могуць прыняць на выхадзе з суда. Ну, не было загаду, і я паехаў на Белсад, дзе адразу даў кароценькі каментар па сваёй справе. Дзякуем вялікі белсатаўцы, гэтай жанчыне, якая была на судзе. І все, потом паехаў ужо домой адпачываць. Вось такая, в прынцыпе, історыя. Зараз я прачытаю вашае паведамленне, адкажу на паведамленне з чаціка і раскажу, першае, навошта гэта было, і як менты будуць адыгрывацца, бо у мяне няма ніякага сумневу, што пасля таго, як яны абасраліся публічна перад усімі, губазікі, маскоўскі рус, яны захочуць адыграцца. Так яны гэта, канешне ж, не пакінуць. І об этом мы паговорым пазней. Зараз паглядзім, што вы напісалі. 23 чалавекі, класна. Так. Хто з беларускай апазіцыі табе падабаецца? Можа, Статкевіч. Шчыра кажучы, мне не падабаецца беларуская апазіцыя, амаль што ўся. Прынамсі партыйная, прынамсі тых, хто імкнецца да ўлады, таму што я не давяраю людзям, якія імкнуцца да ўлады. Аднак я не хачу зараз нікога там лаяць, пляжы там і так далей. Скажу, што найбольш паслядоўнымі мне падаюцца дзеянні Міколы Статкевіча, Паўла Северынца і мне падабаецца Наш дом і Ольга Карач. Яна не ломіцца да ўлады, яна робіць нармальна сацыяльную справу, упісваецца за палізняволеных, ну, малайчына. Ось. І аднак это не значыць, што я падтрымліваю Статкевіча і Северынца і жадаем прыйсці ў прэзідэнты, да? То бок гэта людзі, якія імкнуцца да ўлады. Я не буду, ну, то бок і мая мэта ў тым, каб улада была не ў Статкевіча, а ў народа. Аднак я магу сказаць, што ў плане вот этой вот неспыннай калабарацыі з рэжымам, падыгрываннем, падмахіваннем, гурляннем па ягоным правілам, Северынец і Статкевіч гэтага не робяць альбо амаль не робяць. Яны найбольш паслядоўныя і радыкальныя. У гэтым плане як бы яны меншае зло за астатнюю апазіцыю. Ось. Гэта я так магу пра іх прама сказаць. У гэтым плане ось таксама хачу рэспектнуць абодвум за смеласць і за стойкасць перад пакутамі. Вось яны сядзяць эти суткі і працягваюць рабіць тое, што зрабілі. Гэта выклікае вялікую павагу, тут ім лайк і малайчынкі. Зараз, секунду, у мяне чамусьці разражаецца батарэя ноутбука. Ну, зараз мусіць быць окей. Так, ваше паведамленне. Далей. Какие планы на ближайшие полгода? Так, і зноў пераходзім да фінансавага пытання. Я недавно свою такую плюшку зрабіў сваім патронам. Вось патрыон мой, зверху паглядзіце, хто падпісаны на мяне, той будзе рэгулярна чытаць мае планы па выпуску контента і грамадска-палітычнай дзейнасці. Таму хочаце ведаць, падпіска ад $5, падпісвайцеся. Але так, пакуль што скажу вам, што я буду рабіць, усё тое ж самае. Я вучуся ў Польшчы, буду скончваць моўныя гэтыя курсы і паступаць ва сваім універсітэце і паступаць на магістратуру. Вось.
І буду далей лупіць контент. Вось зараз анархія проста выйшла, 6 нумар, 7 нумар, ужо гатовы сцэнар. Буду праводзіць стрымы кожныя 2 тыдні. Кожны месяц буду выпускаць падкаст. Наступны падкаст будзе прысвечаны нацыяналізму. І ну вось это і буду рабіць. Выпускаць контент, рубіцца і впісвацца ўсе маламальскія адэкватныя тэмы. Вучыцца, адукоўвацца, развівацца. Так. Мусара клоуны. Складана з гэтым паспрачацца. Да, падбіў некага, каб той надпіс зрабіў. Алесю Сабалевскую прывітанне. Точно, саўдзельнік. Это ўжо арганізаваная злачынная групоўка. Можна ўжо як банду судзіць. Так, 20 чалавек нас, выдатна. Паехалі далей. Ну, зараз аб тым, чаму гэта адбылося. Многія пісалі, і потым у СМІ я бачыў, што гэта нібыта мне такае пакаранне за стварэнне гэтага чату ўзаемнай дапамогі падчас каранавірусу. Не ведаю, ці так гэта. Я на пачатку думаю, што гэта абсалютна не так, бо ну гэта дурное. Ну хорошо, ну пасадзяць яны мяне на 15 сутак. Так чат працягне дзейнічаць. Я ж яго стварыў не для таго, каб усім памагаць, ці не для таго, каб расказваць: ой, які Мікола дзедок круты, падпішыцеся. Хаця б таму, што туды падпісаліся і так людзі, якія збольшага ўсе на мяне падпісаны. Я ж сабіраў удзельнікаў гэтага чата найперш са свайго колу кантактаў, разумееце? Я разумею, што баба Галя з майго пад'езда не падпішацца на гэты чат і не падпішацца на Міколу дзедка. Таму я яго ствараў як пляцоўку для людзей, каб яны маглі лавіцца і дапамагаць адзін аднаго. Я асабліва нікаму дапамагаць не збіраюся. Ну это так звучыць, да, так троху цынічна. Я не збіраюся. Моя дапамога ў тым, што я вам прадастаю пляцоўку, каб вы лавіліся адзін за адным. Не, конечно, калі мне скажуць: Мікола, дапамагі, альбо калі я буду ведаць, што у меня на лесвічнай пляцоўцы будзе нейкая жанчына там ці мужчына, да, там хворая, якім трэба, конечно, я дапамагу. Аднак я не ўпрагаюся ў валанцёрства. Потому что у меня няма на гэта часу. Я толькі стварю чат, каб валанцёры змаглі арганізавацца, і просто дабаўляю кантакты людзей, гатовых нешта рабіць, у апісанні. Вось уся моя праца. Это можа рабіць любы. Вы мне хоць 100-500 сутак дайце, ўсё роўна гэта будзе рабіцца. Ну, гэта тупа просто. Аднак сваімі дзеяннямі, паколькі журналісты напісалі, і даверная асоба, якая вела мой канал, таксама напісала, што гэта можа быць з-за чата, мусара, ну просто самі зрабілі мне вялікую дапамогу. Яны раскруцілі гэты чат да немажлівасці. Все далі на яго спасылку, зараз там амаль 150 чалавек. Ну малайцы, я б сам так не змог. Ну рэальна. І ўвогуле, ну ладно, об этом потым. Вось, я спачатку это падумаў, ну думаю, гэта меней верагодна. Аднак можа быць, што гэта помста за гэты чацік. Але хутчэй за ўсё просто. Гэта мне намёк на тое, каб я не прыязджаў. Сядзі там і не высоўвайся. Бо калі мяне ў групках прымалі, мне Бедункевіч прямым тэкстам сказаў: правалівай сваю Европу. Ну ён гэта матам сказаў, да? Ён такі мацершыннік у нас. Ой, ён сказаў: правалівай сваю Европу. Ось, сядзі там і адтуда вякай, не будзь тут. Аднак я сам вырашаю, дзе мне быць і адкуль мне вякаць. Таму яны тут не могуць ніяк мяне кантраляваць. Не могуць нічога зрабіць і ніяк паўплываць на мае рашэнні. Нават калі я буду прыязджаць у Беларусь і ўвесь час сядзець тут на сутках, я ўсё роўна буду прыязджаць роўна столькі, колькі мне патрэбна. Не болей, не меней. Вось. І таму я лічу, што гэта хутчэй за ўсё такое прывітанне ад Губазіка за ўсю мою актыўнасць, за стрымы, за тое, што я прямо кажу. І, канешне, менавіта з гэтай справай адміністратыўка была заведзена, таму што яны пакрыўдзіліся. Ну, вось глядзіце, яны крыўдзяцца на АСАБ, да, увялі гэту у спіс экстрэмісцкіх матэрыялаў і пераследуюць за гэта. Ну, то бок яны абідчывыя, такія, видите, людзі, яны з тонкай душэўнай арганізацыяй, яны вельмі ранімыя. Вот, разумееце, ну, я ж зараз сарказмам гэта кажу, але разумееце, вось, што калі б любога з гэтых апероў падверглі такому ціску, якому падвяргаюць мяне і іншых анархістаў, якому падвяргаюць блогераў Алеся Круткіна, Ціхановскага, Мозгона таго ж, да яны б там расплакаліся бы, і рыдалі бы, і прасілі б прабачэння, і спынілі б усю сваю дзейнасць пасля першых жа сутак, калі б іх падверглі такому прэсінгу, як падвяргаюць нас.
Разумееце, яны прывыклі жыць у камфорціку. Яны не прывыклі сядзець на нарах. Больш за тое, у іх няма ідэі, за якую яны гатовыя пакутваць. У іх няма ідэй. У іх единая ідэя — это грошы. Это каб ім плацілі грошы. Калі ім пачне Алесь Круткін плаціць грошы, так яны будуць працаваць на Алеся Круткіна, а не на сваё начальство, разумееце? Ну, таму, канешне, я думаю, гэта яны думаюць, ну, по свайму разуменню і на свой мозг, яны думаюць, што я такі ж самы чалавек, што калі мяне пазбавіць асабістага камфорта, перасадзіць на нару, создаць там пэўны стрэс, напісаць там пра мяне нейкую гадасць, то я возьму і перастану гэтым займацца. Я подумаю, ой, не, ну его нафиг, мне комфорт даржэй. Ну не, гэта ж так не працуе. Я гатовы пакутваць за свае перакананні. Я гатовы цярпець за іх. Я гатовы атрымоўваць штрафы, быць затрыманым. Я гатовы к обшукам у сябе дома. Я гатовы сядзець у турме. Не толькі суткі, але і гады, і па крыміналу. І калі я выйду, я працягну займацца тым, чым я і займаўся. Так будзе. Это я зараз не до того, что я такі тэрмінатар, і меня там нішто ніколі ў жыцці не можа зламаць, я там до смерти. Но, не, канешне, можа у меня нешта зменіцца ў жыцці, і я вырашу адмовіцца ад гэтага шляху, ці ў пэўны момант зламаць. Гэта таксама не выключана. Але на дадзены момант гэта малаверагодна. Я не бачу зараз таго, што яны могуць мне зрабіць для таго, каб я перастаў гэтым займацца. У прававым полі нічога. Нічога. Адміністратыўкі? Ну, калі ласка. Крыміналку? Ну, калі ласка. Ну, як бы, ну, пасіжу, ну, што рабіць? Гэта лёс анархіста-рэвалюцыянера. Калі ты падпісваешся, ты разумееш, што ты можаш да гэтага прыйсці. Ну, пасіжу, колькі трэба. Да, як бы 10-20 год яны мне не дадуць за мою дзейнасць. А гэтыя дробныя тэрміны, там нейкія кічы, шизо, ну, я ведаю гэта ўжо, я ўжо гэта ўсё прывык. Не правовыми методами, да, тут у их ширэйшие уже, конечно. Мне могуць там, не ведаю, адбіць голову под подъездом. Я, думаете, не продумаю, я таксама да гэтага рыхтуюся. Усё гэта таксама верагодна. Яны могуць мяне атруціць, калі я буду сидзець, напрыклад, у ІЧУ. Мяне могуць у канцы канцоў ліквідаваць, як ліквідавалі Олега Бібеніна. Я гэта ўсё таксама прыдумаю. Аднак ёсць нюанс. Могуць падкінуць кілаграм гераіна, каб пасадзіць мяне на 20 год, разумееце? Аднак ёсць нюанс. Што б яны не зрабілі, усе будуць разумець, што гэта зрабілі яны. Усе. І яны ад гэтага не адмовяцца ніколі жыцці. Глядзіце, як цікава. Праз 20 год пасля забойстваў Гараўскі, адзін з удзельнікаў, сядзіць у Швейцарыі, ці дзе там, не ведаю, по-моему, у Швейцарыі, со зломанымі нагамі, з паломаным лёсам, без сям'і, без нічога, і моліць, каб яму далі палітычны прытулак, бо ён разумеў, што яго хочуць ліквідаваць, бо ён можа пачаць гаварыць. А ўсе астатнія, на каго ён гаварыў, на каго ён внёс упіс, сидзяць і прасыпаюцца ноччу ў халодным поце, бо яны разумеюць, што ім ловіцца, што ім альбо саміх ліквідуюць, каб яны не пачалі расказваць у будучыні, што рабіў Лукашенка. Альбо зменіцца ўлада, яны сядуць на 25 год ці на пажизненне. Вось, прынялі адзін раз удзел у забойстве і зараз будуць жыць з гэтым да канца жыцця. Ніколі ўжо пакоя ім не будзе. І яны памруць у страху. Яны з гэтым страхам прасыпаюцца, з гэтым страхам лажацца, яны з гэтым страхам памруць. І тое ж самае будзе з тымі усімі, хто працягне рабіць такое. Гэта будзе з тымі, хто забіў Бібеніна. Гэта будзе з тымі, хто зараз, ну, можа, ў меншай ступені, аднак усё ж такі, хто аддаваў незаконныя загады арыштоўваць, біць, затрымліваць, фальсіфікаваць. Гэта будзе з тымі, хто ўжо сведчыць на судах. Усе яны жывуць у страху. Это самае горшае пакаранне. Паверце, калі мне даць выбар сядзець на нарах на акрэсце на кожны, тыдзень, ці жыць у такім страху, як яны, тыпу з паўнамоцтвамі, з грашыма, тыпу хазяева жыцця, але ў страху, што гэта ўсё можа закончыцца, і ты сам апынешся на гэтых нарах. Я кажу, не, калі ласка, дайце мне мой лёс, і я лепей буду сидзець на акрэсціне. Але я не баюся. Чаму? Таму што я ведаю, што нічога кепскага не раблю. Скажыце, што я раблю кепскага? Я кагось забіваю? Не. Я кагось б'ю? Не. Да я не абражаю нават нікога. Ну, зрэдку магуся на эмоцыях дазволіць, да, у адрас мусароў. Але збольшага я не абражаю, хаця маю на гэта маральнае права. Я, можа, захвочу кагосьці да забойстваў, кажу, убівайце, рэжьце, взрывайце. Нет, я такога не кажу і не збіраюся. Так што ж я кепска раблю, за што мне мусіць быць сорамна, чаго мне баяцца? Мне баяцца няма чаго ў адрозненні ад іх. Вось. Такім чынам,
Про што, блин, у меня уже на эмоцыях думка троху згубілася. Да, што яны мне неправымі вяртайцеся, да неправавых метадаў. Могуць атруціць, могуць пабіць пад пад'ездам моцна, альбо могуць ліквідаваць. Ну вось, да гэта я таксама рыхтуюся, і аднак ведаеце, што я сканчаць жыццё самагубствам не збіраюся. Што яшчэ? Дарогу перахажу на зялёнае святло толькі, і толькі па пешаходных пераходах. Таму калі нешта са мной здарыцца, то гэта іхняя справа цалкам была. Ось. А ўсё астатняе прававых метадаў, ну я не баюся шмонаў, не баюся турмаў. Канешне, могуць пачаць далбіць вообще па-жорсткаму, 15, 15, 15, 15, але я думаю, я гэта перажыву. Бо у меня есть мэта, у меня есть вы, якія мяне падтрымліваеце, у меня есть за мной стаяць незалежныя СМІ, якія мяне падтрымліваюць. Могуць яшчэ зрабіць нейкую брудную правакацыю праз прыватнае жыццё. Альбо там на вуліцы, як з Бандарэнкай зрабілі. Ударил там нібыта кагосьці кулаком, не ведаю, там, найсці там нейкая сведку, якая скажа, што я там не ведаю. Ну, карацей, разумееце, праявіць крэатыў. Аднак это ўсё таксама рассыплецца, гэта ўсё на судзе будзе бачна. Калі памятаеце, калі трэба было пасадзіць Дашкевіча перад выбарамі, просто да яго падрулілі два гопніка, якіх-то пачалі біць, а потым сказалі, што ён біў іх. І ўсё, 4 гады паехаў. Ну, вось разумееце. Таму тое, што адбылося учора, суд, гэта не паказчык таго, што у нас справядлівыя суды, не паказчык таго, што у нас прававая дзяржава. Это паказчык толькі таго, што на суддзю недастаткова ціснулі. Калі б яго пазванілі реальна з нейкай сур'ёзнай структуры, там КДБ, адміністрацыі прэзідэнта, ён бы адправіў мяне на 15 сутак і вокам не вярнуў, бо службовая кватэра яму гэтай мотэль важнейшая. Аднак, я думаю, што і на сёння Губазік не можа прама указваць суду, якія рашэнні прымаць. Таму, вяртаючыся да таго, як яны могуць адыграцца, яны абавязкова адыграюцца. Я ведаю псіхалогію апероў. Яны абасраліся, селі ў лужыну і зараз хочуць узнавіць сваё як бы эга. Як яны гэта будуць рабіць? Я думаю, яны зробяць гэта не зараз, а праз пэўны час, калі яны думаюць, што я ўжо расслабіўся і калі гэта не будзе выглядаць яўнай помстай. Яны могуць, па-першае, знайсці суддзю, якая з імі больш шчыльна працуе. І адправіць мяне менавіта да гэтай суддзі. Так, падыграць, такой падабраць раён, час, каб мяне судзіла менавіта гэтая суддзя, якая выканае любую іх просьбу і адправіць мяне на суткі. Гэта адзін варыянт. Другі варыянт, таму мусіць быць нейкая правакацыя праз прыватнае жыццё, напрыклад. Зрабіць там праслухоўку ў мяне недзе, подслухаць мяне, падглядзець мяне ў кватэры, как я не знаю, у прыбіральню хожу, да, там паставіць у мяне відеокамеру. І все это потым вылез у інтэрнэт, да, там. Яны такое практыкавалі, вы не смейцеся, калі камусьці гэта смешна, былі ўжо такія выпадкі. Вось. Гэта другі варыянт. Ну і трэці варыянт, гэта просто далбіць мяне гэтымі затрыманнямі часта. Просто рабіць іх там кожны тыдзень, кожныя 2-3 дні. Ну і да гэтага я таксама гатовы. Я, можа, яшчэ штосьці не прыдумаў, не ўсе варыянты пралічыў, але гэта, я думаю, асноўнае. Да? Яны паспрабуюць, яны зараз на крэатывілі, ведаеце? Яны паспрабуюць, хутчэй за ўсё, крэатывіць і надалей, бо гэтыя асаб гэтыя, да, па шаблоне ўжо нікому не цікавыя. Ну і няхай, ну мне пасля кожнага затрымання дабаўляецца, вось пасля гэтага больш за 50 падпісчыкаў у Telegram дадалося, і ў YouTube шмат дадалося. І СМІ ўсе пра мяне напісалі, і я толькі сёння скончыў разбіраць свае паведамленні ў Тэлеграме, людзі пісалі, прапаноўвалі дапамогу, незнаёмыя людзі. Ну дзякуй, вы толькі павялічваеце мой як бы сацыяльны капітал і колькасць людзей, якія мне спачуваюць праз такія вашыя ўчынкі. Вось. І я думаю, яны, канешне, будуць адыграцца, але я таксама да гэтага гатовы. Я вырашу пераняць досвед северынца і шэрага кота, і зараз збяру сябе трывожны чамаданчык і буду з хаты выходзіць толькі з ім. Ось чамаданчык, там змена бялізны, туалетная папера, таблеткі самыя неабходныя, і ўсё, то бок калі мяне прымуць, я ўжо заўсёды як бы падрыхтаваны. Вось такія справы. В прынцыпе, я расказаў ўсё асноўнае, што хацеў. Зараз пагляджу вашае паведамленне і будзем сканчаць. На якой мове ты думаеш? Шчыра кажучы, на рускай. Не буду хлусіць, я вырас у беларускамоўнай сям'і, і пераход на беларускую у мяне яшчэ цалкам не адбыўся. У мяне толькі частка маёй актыўнасці на беларускай мове, і дома я размаўляю па-руску. Аднак я планую будучыні патроху пераходзіць на беларускую мову.
Чым камунізм атлічаецца ад анархізма? Галоўнае адрозненне, камуністы лічаць, што для перахода камуністы і анархісты абодва за бескласавае грамадства. Аднак камуністы кажуць, што для перахода да бескласавага грамадства камуністычная партыя мусіць захваціць дзяржаўную ўладу і ўсё грамадства прывесці да бескласавага да камунізма. Анархісты кажуць, не, гэта не спрацуе. Камуністычная партыя, калі захопіць улады, стане такімі ж самымі прыгнятальнікамі, як усе астатнія. Гэта яшчэ Бакунін казаў у 19 стагоддзі. Таму мы мусім усталяваць камуністычнае грамадства знізу праз паўстанне, праз арганізацыю мясцовых органаў самакіравання. Вось галоўнае адрозненне. Анархісты кажуць, не-не-не, нават дзеля усталявання бескласавага грамадства мы не хочам захопліваць уладу. Гэта супраць нашых прынцыпаў. Вось, ну, здаецца, ўсё. Я выказаўся, ўсё, што хацеў сказаў. Дзякую вялікі ўсім, хто быў, хто падтрымаў. Не забывайцеся, калі ласка, данаціць, хто не зараз, хто потым, хто можа, вось у апісанні ўсе спасылкі, можна дапамагчы, хто хоча. Нічога не бойцеся, мы ўсё роўна пераможам, потому што на нашым баку праўда і сумленне ў нас у адрозненні ад іх ёсць. І я хачу зноўкі звярнуцца да міліцыі. Пабачце, паглядзіце, як вось да гэтых міліцыянтаў, якія працуюць на зямлі, да, вось гэтыя русаўцы, паглядзіце, як вас гэты губазік падстаўляе, як ён вас карыстае ў якасці сваіх інструментаў, да, то бок яны нічога не робяць. Я зараз хачу не палічыць гэта за такую там апалагецтва, да, міліцыянтаў. Аднак усё ж такі вось гэтыя мясцовыя русаўцы, гэта той род міліцыі, частка працы якой носіць пазітыўны характар. Напрыклад, калі жонку збівае муж, гэтага мужа забірае міліцыянт участковы. Калі у вас соседзі там лаюцца, кагосьці збіваюць, таксама прыходзіць участковы. Калі у вас скрадуць мабільны тэлефон, вы звяртаецеся да участковага. То бок, воля-неволя яны выконваюць у грамадстве пэўную пазітыўную функцыю, але і негатыўную, да, іх запрагаюць пасці вось гэтых вот палітычных актывістаў, што не з'яўляецца іхнім прямым абавязкам. Ось. І у іх рэальна цяжкая праца, іх долбіць начальства, і ў іх вельмі хутка адбываецца прафесійная дэфармацыя, то бок псіхалагічна яны ламаюцца ад такой колькасці бруду, які яны бачаць на працы. А губазік – гэта цалкам паразітычная структура. Яны ўвогуле ніяк не апраўдаюць сваё існаванне. Ніяк. Арганізаванай злачыннасці у нас няма. Яны займаюцца тым, выдзёргваюць самыя салодкія справы ад русаў, ад следчага камітэта і самі імі займаюцца. Не ад следчага камітэта хлушу, ад русаў, да. То, што могуць расследаваць мясцовы опер, яны ўжо препадносяць як арганізаваную злачыннасць, тыпу гэта наша, а потым хвастаюцца, мы раскрылі, мы то. І сидят толькі рассылаюць русам, так, ты зрабі это за экстремизм, этого за репост, этого возле театра і так далей. І то вось яны іх просто выкарыстоўваюць. А потом на гэтых выкарыставаных міліцыянтаў сыплюцца усе шышкі. Мало того, што самую брудную працу ім давяраюць, фальсіфікаваць, а потым яны ж за этой фальсіфікацыі адказваюць. Не, не Бедункевіч адказвае. Зараз, прынамсі. Прыйдзе час і да іх дабярэмся. А адказваюць вось гэтыя вось мясцовыя міліцыянты. Таму, што магу сказаць? Кепска быць ментом. Не трэба быць ментом. Ёсць мноства болей дастойных прафесій. Вось. Дзякую яшчэ раз вам усім, хто быў сёння са мной, хто выслухаў, хто падтрымаў, хто думаў аба мне. Канешне, наперадзе будуць яшчэ выпрабаванні. Нічога не трэба гэтага, ну не толькі ў мяне, а многі з тых, хто мяне зараз глядзіць, так, актывісты, анархісты, таварышы. Не трэба нічога баяцца, таму што на нашым баку праўда, няхай баяцца тыя, на чыім баку праўды няма. А мы ўсё робім правільна, і мы менавіта таму абавязкова пераможам. Всё, усім дзякуй, но пасаран. І няхай жыве анархія. Пакуль.